Сабор Святой Ганны у Мосары. Вытанчаная класіка, якая вырасла са старажытных легенд спелай антычнасці. Нацыянальна-патрыятычны стыль, што ўслаўляў моц расійскай дзяржавы нават у такім аддаленні ад сталіцы імперыі. Якія сакрэты тоюць у спакоі сваіх форм гэты таямнічы куфар вытрыманай архітэктуры. Архітэктуры Беларусі. Сабор быў пабудаваны ў 1792 годзе на грошы ўладальнікаў маёнтка Мосар Роберта і Ганны Бжастоўскіх. Выбар класіцыстычнага стылю быў наканаваны, бо будаўніцтву папярэднічала езуіцкая місія, якая на той момант ужо 200 гадоў прапаведавала на гэтых землях. До канца 18 стагоддзя ідэалогія ордэна Ісуса Хрыста пачала перажываць істотныя змены. Перш за ўсё, гэта выявілася ў архітэктуры. Езуіты практычна адмовіліся ад барочных форм і пачалі дэманстраваць прыхільнасць рацыяналізму больш простымі спосабамі праз ураўнаважаны манументальны класіцызм. Рэгіён, у якім знаходзіцца Мосар, сёння падаецца дастаткова, скажем так, не тое, каб пустым, так, але досыць аддаленым ад вялікіх цэнтраў, і ў цэлым дзіўна, што там з'явіўся такі бліскучы прыклад архітэктуры. Але ў свой час, у 18 стагоддзі, калі гэты храм будаваўся, гэта быў самы, што не ёсць цэнтр дзяржавы, бо Віленскі рэгіён, а як ні круці, глыбочына, гэта якраз зусім побач, гэта было месца, дзе лічылі за гонар мець сваё ўладанне шляхты і магнаты. Гэта былі мясціны, дзе людзі мелі рэзідэнцыі, дамы, дзе праводзілі лета. Карацей, гэта сапраўды было вельмі ажыўленая, вельмі прэстыжная частка Беларусі. Эпоха, у якую ён будаваўся, была пералом. Гэта якраз 790-е гады знікала Рэч Паспалітая. Вы ведаеце, што праз год-другі ўжо было паўстанне Касцюшкі і поўная ліквідацыя дзяржавы. А разам з гэтым, мы кажам, адбывалася і знікненне, канчатковае знікненне уплыву стылю барока. Храм Святой Ганны мае проставугольны ў плане аб'ём, накрыты двухсхільным ламаным дахам. Галоўны фасад, як і тыльны бок будынка, завершаны высокім трохвугольным франтонам, раскрапаваным на 3 часткі канілюрнымі пілястрамі. Кампазіцыйны цэнтр фасада прарэзаны проставугольным дзвярным і арачным аконнымі праёмамі. Па баках дэкараваны квадратнымі панелямі над арачнымі эскедрамі са скульптурамі святых. Бакавыя плоскасныя фасады рытмічна расчлянёныя вокнамі ў ліштве. Вось той прамавугольны план, ён фарміруе апсіду, якая сканчаецца сцяной. Няма ніякіх выступаў, ніякіх закругленняў, ніякіх выгібаў, якія звычайна ў барочнай архітэктуры без гэтага немагчыма было. А тут все вельмі проста. Але ўсё ж такі гэта зала. Мне здаецца, хацелось ўсё ж такі разыграць тэматыку трансепта, крыжа неяк. Замяніўшы сабой старажытна-рускае дойлідства, у 18 стагоддзі архітэктура класіцызму стала нацыянальна-патрыятычным стылем, што ўслаўляў моц расійскай імперыі. Класіцызм звяртаўся да асноў антычнай архітэктуры і выкарыстоўваў не толькі элементы і матывы, але і заканамернасці ў канструкцыі. Аснова архітэктурнай мовы – ордэр з яго строгай сіметрыяй, прапарцыянальнасцю кампазіцыі, рэгулярнасцю планіроўкі і выразнасцю аб'ёмнай формы. Тыповыя дэталі класіцызму – акцэнтаваныя лесвіцы і антычны дэкор, які лёгка ўзгадваецца. У працяг традыцыі адраджэння, пакланення перад антычнымі ідэаламі гармоніі і меры,
Класіцызм быў таксама яго своеасаблівай антытэзай, бо са стратай рэнесанснай гармоніі адзінства пачуццяў і розуму згубілася, і тэндэнцыя да эстэтычнага перажывання свету як гарманічнага цэлага. Такія паняцці, як грамадства і асоба, чалавек і прырода, стыхія і свядомасць у класіцызме палярызуюцца, становяцца ўзаемавыключнымі, што збліжае яго пры захаванні ўсіх кардынальных адрозненняў у светапоглядзе і стылі з барока, якое таксама прасякнута свядомасцю ўсеагульнага разладу, народжанага з крызісам ранніх рэнесансных ідэалаў. Храм у Мосары гэта дастаткова лаканічны, нават прасякнуты духам італьянскага рэнесансу. Па аздобе, па канфігурацыі ён па ландшафту ён сапраўды апелюе і больш падобны да вось такога вытрыманага стылю 15-16 стагоддзя. І гэты эфект быў узмоцнены дзякуючы размешчанай каля галоўнага ўваходу копіі славутай скульптуры Мікеланджела П'ета. Маштаб і сама планіроўка робіць вось гэтую скульптуру галоўным цэнтрам прыцягнення поглядаў, дамінантай. І ўжо вось далей ты глядзіш на храм, на наваколле якраз праз гэтую выяву, праз гэтую вядомую скульптуру генія італьянскага адраджэння. Малітоўная зала перакрыта люстраным скляпеннем з арнаментальнай размалёўкай. Сцены па ўсім перыметры падзелены пілястрамі і акружаны магутным антаблементам з карнізам на сухарыках і фрызам з трыгліфаў, паміж якімі уецца вытанчаны раслінны арнамент. На плоскай алтарнай сцяне паміж пілястрамі размешчаны вобраз распяцця з будучымі. Па перыметры інтэр'ера прадстаўлены 14 гарэльефных кампазіцый на тэму крыжовага шляху Хрыста. Бакавы алтар вырашаны 4-калонным порцікам з антаблементам. У цэнтры абраз Маці Божая Адзігітрыя. Знешняя форма храма, прасцей нічога няма. І двухсхільны дах. Гэта ж так нагадвае звычайную хату. Правобраз любога будынка, які толькі на свеце ёсць. Всё пайшло адтуль. І фактычна была зроблена, як я разумею, вялікая хата, прыгожана, мураваная, па памерах такая вялікая. А па формам архітэктурнай яна зыходзіць да народнага дойлідства, і класічная архітэктура тут абсалютна ні пры чым. А вось завяршэнне гэтага вялікага зала, яно зроблена з прафесійнай такой дакладнасцю. Не проста пакладзена столь. Гэта, дарэчы, было б зрабіць складана, таму што памеры такія, якія былькі трэба пакласці значныя, яны правіслі. Таму што зрабілі. Зроблена корававае скляпенне. Частка скляпення ад сцен ідзе нахільна, і вось тут ідзе плоская столь. І ўся гэта канструкцыя, яна падвешваецца да крокваў для крышы. А там усё, што прадугледжана, замацавана, на сцены апіраецца, там распор гасіцца, і ўся гэта канструкцыя з дошак лёгкая гэтага скляпення, она падвешана да канструкцыі даха. Сабор акружаны каменнай аркатурнай агароджай. З правага боку яе фланкіруе трох'ярусная чацверыковая шатровая званіца. Першы ярус вежы выкананы з бутавага мура, верхні цагляны, атынкаваны з арачнымі прасветамі. Каменныя, таксама арачныя вароты завершаны ступеньчатым атыкам, раскрапаваным пілястрамі і прафіляваным карнізам. Вытрыманай у адзінай стылістыцы класіцызму, гэта датычыцца і экстэр'еру, і інтэр'ера будынка, храм робіць моцнае ўражанне гармоніяй сваіх спакойных, строгіх архітэктурных і дэкаратыўных форм. У сярэдзіне 18 стагоддзя прынцыпы класіцызму змяніліся ў духу эстэтыкі асветніцтва.
У архітэктуры зварот да натуральнасці вылучаў патрабаванне канструктыўнай апраўданасці ордерных элементаў кампазіцыі, а ў інтэр'еры распрацоўкі гнуткай планіроўкі камфартабельнага будынка. Ідэальным яго асяроддзем станавіўся парк, а эстэтычным акцэнтам малая архітэктурная форма. Тое, што сёння вы там пабачыце, гэта, канешне, ўжо амаль абсалютны класіцызм з лаканічным убраннем, з стацыямі, з выявамі якраз пакутаў Хрыста, з стукавымі такімі гарэльефамі. Але калі зірнуць на ранейшую эвалюцыю, то там было больш ранніх рысаў стылю барока. Чаму мы кажам, што гэты касцёл вынік жаданняў, вынік, скажем так, імкненняў Бжастоўскага, бо побач знаходзіўся яшчэ і палац гэтай самай сям'і, гэтай самай радзіны. Дарэчы, Ганна, яго жонка, была з не менш славутага роду плятараў. Мы тут згадваем Эмілію Плятар і ўсіх астатніх удзельнікаў паўстання. То бок гэта людзі таксама з вельмі акрэсленай пазіцыяй, людзі, якія неслі адказнасць за гэты край. Рысы класіцызму ў архітэктуры бяруць свае матывы ў традыцыях антычнасці, увасабленнем якой стаў фасад грэчаскага храма або рымскага збудавання з порцікам, трохвугольным франтонам, расчляненнем сцен пілястрамі і карнізамі. Планы і фасады сіметрычныя адносна галоўнага ўваходу. У афарбоўцы фасадаў пераважае светлая палітра, пры тым, што белы колер служыць для акцэнтавання ўвагі на архітэктурных элементах, пілястрах, порціках, якія падкрэсліваюць тэктоніку будынка. Калі паглядзець на галоўны фасад, вельмі ураўнаважаны, вельмі такі зразумелы, плоскасць, на якім пілястры шырокія з канелюрамі. А канелюры – гэта працяглыя жалабкі, паглыбенні, якія цягнуцца знізу да верха самага гэтай пілястры. І калі мы ўходзім у інтэр'ер гэтага храму, мы бачым цэласную зальную прастору, а па сценам ідуць такія ж самыя пілястры з такімі ж канелюрамі, але яны проста узмацоўваюць прасценкі, робяць іх больш моцнымі, а з'яўляюцца асновай для вельмі прыгожага, дэкараванага пояса, які акаляе гэтую прастору паверху сцен. Цягам усяго часу свайго існавання касцёл заставаўся адкрытым, нават у савецкія гады. У 1989 годзе настаятелем храма Святой Ганны стаў легендарны ксёндз Юзас Булька. З яго імем звязана не толькі аднаўленне храма і размешчаных побач з ім збудаванняў, але і ажыўленне жыцця ўсёй вёскі. На прылеглай да касцёла тэрыторыі намаганнямі настаятеля і яго памочнікаў быў разбіты раскошны дэндрапарк, які выдатна падкрэслівае вытанчанасць класіцызму.